купец, подумаў ён, адстаў ад сваіх. З задавальненнем, аднак я не маю што прапанаваць вам, шаноўны спадар. Наўрад ці вы будзеце есці гэта. Ён паказаў на кацялок, у якім самотна плаваў паточаны чэрвамі кавалак сухажылля і размоклы сухар. Вялікі дзякуй, мне будзе прыемна раздзяліць з вамі тое, што ёсць у вас, бо ж вы ваявалі за Господа. Я веры іўдэйскай. Мяне завуць Ешуа. Ён нахіліў галаву закручаным да вачэй платку. Алекс працягнуў руку, і той крануў яе кончыкамі пальцаў. «Мае людзі чакаюць мяне на шляху ў Єрусалем», – паясніў ён, калі яны ўладкаваліся ля вагню. «Я ж затрымаўся тут дзеля сваёй пэўнай мэты. Я змагаюся з д'яблам», – ціха шапнуў ён Алексу на вуха. Камняпад пакаціўся па схілу, гучны, страшны ў начной пустыннай цішыні. Алекс ускочыў. «Не бойся, гэта д'ябал. Ён лютуе, бо ж надыходзіць яго апошнія часы». Чалавек мякка усміхнуўся. «Ты не баішся д'ябла?» – хрыпла вымовіў Алекс. «Кажуць, ён усемагутны». «Не баюся. Дарэчы, ён не усемагутны. Усемагутны толькі Бог. І ведаеш, здараюцца такія хвіліны, калі я адчуваю сябе Богам. Я ведаю, што я – гэта ён. Таму д'ябла я не баюся. І наогул нічога не баюся, акрамя яго, айца. Я баюся згубіць яго праз сваё чалавечанне, забыць, хто я, заблукаць тут на зямлі і не зрабіць тое, дзеля чаго я прыйшоў». «А дзеля чаго ты прыйшоў?» – запытаў яго Алекс, пасунуўшыся наперад. «Вось я, напрыклад, прыйшоў сюды, каб забіваць. Забіваць дзеля Бога, каб вызваліць яго святыя землі ад паганцаў. Ты ведаеш, колькіх я ўжо забіў. Колькі маіх сяброў тут палягло дзеля Господа, ведаеш, Мешах. Калі некалі мне здаецца, што мае латы поўныя крыві, і яна залівае мяне па начах. Я тану ёй, Ешуа, захлінаюся. Я любіў дзяўчыну, ды яна мяне кінула. Я любіў сябра, ды ён загінуў. Проста зваліўся на пясок і не ўстаў. Што я шукаю тут, Ешуа? Скажы мне, што я шукаю ў гэтай голай пустыні пасярод камянёў і пяску? Сярод мёртвых целаў, якія валяюцца тут на кожным клачку гэтай праклятай святой зямлі. Сярод ценяў, у месцах, дзе няма вады, і рыскае д'ябал, якога ты чуеш. А можа, ты шукаў мяне? Вочы Ешуа, пранізлівыя, мяккія, здаецца, заглядалі ў яго душу. Бо ж ты мяне знайшоў. Ты прыйшоў да мяне, Алекс, глядзі. Вакол не пустыня, а трава і пальмы, і тут бяжыць вада, вада жыцця, якую ты толькі што піў з маіх рук, рыцар. Ты ж рыцар. Я? А хто гэта рыцар? Алекс з выклікам паглядзеў на яго. Ты. І Ешуа кіўнуў. Я чалавек, перш за ўсё, чалавек, які згубіўся ў пустыні, а потым ужо ўсё астатняе. Ты чалавек, які знайшоў у пустыні Бога, а гэта не так ужо і мала. Ешуа раптам рассмяяўся і хлопнуў Алекса па плячу. Не турбуйся, ваяр, чалавек. Далей мы ўжо пойдзем разам, і з гэтага моманту я ніколі не пакіну цябе. А ты куды ідзеш? Алекс уладкаваўся ля кастру, латы больш не абцяжарвалі яго. Разгарачанае цела абдуваў мяккі прахалодны вецер. Я іду ў Єрусалем. Алекс кіўнуў. Выдатна, і я туды іду. Пойдзем разам. Нам па дарозе, Ешуа. Я іду туды, каб быць укрыжаваным. Незнаёмец з болем глядзеў на яго. І ты сапраўды гатовы пайсці са мной? А чаму не? Алекс пасунуўся наперад да яго. Ты думаеш, я чагосьці баюся? Я таксама не баюся нічога, Месія, Сын Божы. Чаго я толькі не бачыў. І павешаных, і на кол пасажаных, і абвараных, і абсмажаных нажыва. Не дужа прыемнае відовішча. А чым я лепей за іх? Ведаеш, што туркі з нашымі робяць? Сарацыны. Хочаш, раскажу? Ведаю. Твар Ешуа раптам стаў сумным, нібыта заценены болем. Ну дык што, ідзем разам? Раптам, нібыта струшшы сябе нейкі цяжар, запытаў ён.
Мяне там мае вучні чакаюць ля сценаў гораду. А што ты тут адзін робіш? Чаму яны там, а ты тут? Я, канешне, не патрабую адказу, калі справы прыватныя. Алекс страсянуў валасамі. Доўгія, густыя, яны проста лезелі яму ў твар. Ён адарваў ад меха канец скуранога рэмню і завязаў іх ззаду. Я ж сказаў табе, ты, напэўна, забыў. Я змагаўся з д'яблам 40 дзён і нарэшце перамог яго. Чуеш, як ён кідае камяні там, у пустыні. Злуецца. Ешуа выглядаў задаволеным, як хлапчук, які абагнаў сваіх сяброў, і першы дабег да нечага, куды яны ўсе дабіраліся разам. Ускараскаўся на вяршыню і дакрануўся да высокага дрэва, якое расло там, поўнае сакавітых, духмяных пладоў. Першы сярод першых. Ну, за 40 дзён ты д'ябла не пераможаш. Першыя 40 дзён паходу я быў у раі, у параўнанні з тым, што было потым. Пакуль мы не дабраліся да Нікеі, а потым ужо туркі далі нам жару. У Кападокіі нас разбілі на галаву. Подла, па-сабачы. Нават на бой не выйшлі ні разу. Стрэламі нас палівалі. А спякота, смага. Я думаў, за ваду ўсё аддам. Ежы не хацеў. І не думаў пра яе. Мы імператара баранілі, Конрада. Ён, дарэчы, таксама паранены быў, пакутваў разам з намі. І піў, і еў праз раз. Чалавек, я табе скажу, вялікі чалавек. Але ж, здрада, праклятыя візантыйцы прадалі нас. Казалі, іх імператар змовіўся з турэцкім султанам. Бо ж хрысціяне яны толькі знешне, а як паскрабеш там чысты сарацын. Ніякага бога, акрамя машны. Ды не патрэбныя мы ім там былі. Мы ім ворагі, а не браты па веры. Цяпер я гэта ўжо добра разумею. І там, адкуль я родам, так. Вера адна, а сутнасць яна розная. Ва ўсіх свае інтарэсы. Тыя, хто з усходу, лацінян ненавідзяць люта. Хоць і робяць выгляд, што гэта не так. Усход, ён наогул каварны. Ты мяне прабач, бо ж ты таксама адтуль. Я не пра цябе, не пра такіх, як ты, а толькі я разумею, Ешуа кіўнуў. Ведаеш, людзі ўсюды аднолькавыя. І тыя, у каго няма Бога, і тыя, у каго ён ёсць. Галоўнае, каб у чалавека быў Бог. Сапраўдны, ісціны Бог. І тады ён не зможа здразіць, не зможа аддаць перавагу грошам перад праўдай, перад сваёй душой. А забіваць такі чалавек зможа, у каго ёсць Бог. Алекс узняў на яго вочы. Не мір прынёс я вам, але ж меч. Ціха вымовіў Ешуа. Царства боскае сілай бярэцца. І гэта ты таксама зразумеў. Зразумеў. Алекс адкінуўся на спіну, палажыўшы пад галаву мех. Зоркі ўжо не танчылі над ім, прыемна трымцелі, выцягнуў ногі. А ведаеш, хто мяне сюды паслаў? Раптам запытаў ён. Ведаю. Проста адказаў Ешуа. Я. Алекс усхамянуўся. Як ты? Цябе паслаў айцец, а айцец – гэта я. І ён таксама паслаў мяне, і таму мы браты. Дарэчы, усе людзі браты перад ім. Усе мы яго дзеці. І адначасова ён – гэта ты. Але ж ён не я. Не разумею. А можа і ты. Ешуа усміхнуўся. Цябе яшчэ прадстаіць шмат чаго асэнсаваць, зразумець. Ды ведаеш, айцец настолькі вялікі, што можна сказаць недасяжна. І аднак ён тут побач. Як я побач тут з табою. Ты ж не ўсё разумееш з таго, што адбываецца ля цябе. Аднак ад гэтага з'явы і рэчы, людзі, не спыняюць існаванне, не знікаюць. Для дзіця яго айцец адзіная рэальнасць. Ды ці можна сказаць, што немаўля разумее айца. Пры гэтым дзіця плоць ад плоці яго, цела ад яго цела, адзінае з ім, непадзельнае. І калі-небудзь дзіця стане дарослым, раней ці пазней, аднак гэта адбудзецца. Але ж і тады, ці можна сказаць, што яно поўнасці і абавязкова зразумее таго, хто з'яўляецца яго айцом. Калі будзе імкнуцца, зразумее, адказаў Алекс. Ешуа кіўнуў. І яшчэ, калі яно будзе любіць яго. Ты любіш Бога? Раптам запытаў ён. Полымя дагарала, і яго вочы сталі амаль чорнымі ў цьмяным барвовым святле. Замест адказу Алекс узняў перад сабой рукі.
У свеце агню яны былі цёмнымі, амаль карычневымі ад загару, загрубелымі. Ён з цікавасцю разглядаў свае пальцы, далоні. Яны сталі моцнымі, шырокімі, цвёрдымі. Ён палажыў руку на эфес мячу, які ляжаў з ім побач. Узняў наверх кароткі клінок. Полымя агню бліснула, адбіўшыся ў ім, як водбліск пекла. Ён змяніўся. Змяніўся не ў горшы бок, шчыра кажучы. Цяпер сябе, таго Алекса, якім ён быў, ён бы проста не спазнаў. Ім бы не было нават аб чым паразмаўляць. Той сапраўды быў якійсьці дурань. Як ён жыў, ды навошта? Адзінае, што ў яго жыцці было годным, гэта яна. Сустрэча з ёю. Тое, што нарадзілася ад гэтай сустрэчы ў яго сэрцы. І толькі дзеля гэтага пачуцця ён бы яму прабачыў. Толькі праз яго той Алекс меў права наогул жыць. Цяпер жа ён атрымаў значна болей, чым меў. Каханне да яе нікуды не сышло. Але ж яно пераўтварылася, стала іншым. Напэўна, тым, што называюць любоўю. Яна болей не была патрэбная яму побач. Дастаткова было ведаць, што яна ёсць.